падай, будь ласка, не падай. Давай я тебе поставлю. Еть, красота. Все, буде запис добре зроблена. Канешне, ніхто не ведае, што Мінская зараз будзе ў эфіры. Канешне. Зараз мы крышачку распаўсюдзім і распавяду, што ў нас будзе. Што ў нас, якія грандыёзныя планы ў будучыні, канешне. Так, гук. Ідзем на сябе на канальчик, паглядзім. Вітаначкі. Вітаначкі. Меофікры, нічога сябе, хто да мяне заходзіць. Зараз крышачку пазбіраемся, таму што я вырашыла, мне трэба тэрмінова зрабіць стрым з-пад коўдры. Вось мне ж сумна, мне ж заняцца няма чым, дык я вырашыла, што на наш глядзе трэба людзям распавесці, што адбываецца ў нашым свеце. Вітаначкі. Спадзяюся, з вамі ўсё добра, што будзеце жывыя, здаровыя, дай Божа. Так, Хелен зараз распаўсюдзіць крышачку стрым. Таму што все ж або дрыхнуць, альбо сядзець на іншых стрымах. І я так думала, пагляджу сваіх сяброў, калі яны там стрымяць, каб я вклінілась паміж імі. І ніфіга, ўсё занята. І я думаю, ну ладно, я тады пайду сама. Я тады пайду сама ў той час, калі мне зручна. Так. Зараз, сябры. Секунду, я сябе падтыкаю, каб распаўсюдзіць, таму што даўно не была ў эфірах, але важна, таму што з заўтрашняга дня ў нас пачынаецца працоўны эфір. Дзень сонця. Не гатова пакуль адказаць на гэтае пытанне. Крышачку пазней распавяду. Таму што у нас ж тут усё пакрыта канспіралогіяй, каб вы разумелі. Так. Одну секунду, так. Я зараз... у нас ужо 6, нічога сябе, сябры, вітаначкі. Пішыце ў чаце. Зараз я караценька распавяду, таму што я ўжо налаштоўваю мікрафоны, я ўжо ставлю камеры, я ўжо гатова да стрымоў. Планаў грамадзё і інфармацыі шмат, тым больш, што ў Беларусі гэтак званыя выбары, вы ведаеце, а я ў гэтых працэсах удзельнічаю. Не бывае, таму што я астатнія 2 гады правела ў траўрах, у мяне загінула шмат сяброў, у мяне памерла мама, у мяне атрымаў брат цяжкае параненне, і я шчыра кажу, я стрымы проста тэхнічна не вела. Адпаведна, я ж кажу, я не гатова зараз адказаць дзень сонца, таму што я нават не ведаю, наверное, што я стрымлю зараз. Вось, адпаведна, тут мне было тэхнічна цяжка выходзіць, таму што, як сказала моя псіхалагіня, ты не ўмееш аддаваць боль людзям. Вось, мне патрэбна было перахварэць гэта ўсё. Вось, і часцей вы мяне ў чорным будзеце бачыць, таму што я, маючы купу вопраткі светлай, такой пазітыўнай, чамусьці ўсё роўна рукі цягнуцца яшчэ да чорнага. Так што, так. Пакуль я адужваю, пакуль я спрабую сябе паставіць на ножкі, неяк сябе, што называецца, галавой ачуць, вось, і працягваць працу, таму што праца патрэбная. У мяне былі такія крутыя віражы за астатнія 2 гады, што гэта проста капец. Адпаведна, гэта ўсё патрэбна абмяркоўваць, гэта ўсё патрэбна даводзіць, таму што мы страчаем вельмі важны рэсурс людской. Адпаведна, вельмі важна зараз, па-першае, у тонусе сябе трымаць, таму што я бачу, я працягваю быць валанцёрам, я зараз працую ЗСУ шмат, і я бачу, што адбываецца, я ведаю настрой валанцёраў, і я сабе паставіла за мэту, не гледзячы ні на што, рабіць эфіры дзеля таго, каб проста заматываваць, таму што з маёй уласнай гісторыі, калі мой Алексей атрымаў параненне ў галаву, у нас не было аніякіх шансаў. Ён быў на апаратах, ён быў у коме, за яго дыхаў ШВЛ, вось, і надзеі на тое, што ён проста расплюшчыць вочы, у нас не даваў ніхто. Вось, але я верыла, я хадзіла да яго, я размаўляла з ім, я яго масажыравала, і, дзякуй Богу, сёння гэты клабочак ходзіць са мной за піцухай, ўсё добра. То бок, ну, я да чаго кажу, што як бы цяжка не было, страчаць веру і надзею нельга ні ў якім разе. Адпаведна, я так падумала, што я хачу зараз... Сёння вось такі нестандартны, вечаровы, скажем так, тому што мне штосьці так захацелася з вамі падзяліцца.
Сын мой подаў дакументы на ЗСУ, яму 19 год, мы чакаем. Вось так. Хутчэй за ўсё я буду яшчэ і туда. Ось я, канешне, незадаволена яго рашэннем, але як хлопцы мне мае сказалі, мусіш ганарыцца. Вось мой беларус ідзе ў ЗСУ, так што да. Я яшчэ не ведаю, якой будзе вынік, ці возьмуць яго, ці пройдзе ён там усе гэтыя пераверкі. Ну, хутчэй за ўсё пройдзе, таму што ён хлопец здаровы, ён хлопец, скажем так, адэкватны, няма ў нас праблемаў, і матуля ў нас, канешне, на нервы з-за гэтага, таму што дзіця 19 год, ведаеце, яшчэ жыццё не пачалася, а ён ужо ідзе ваяваць. Ось. Але гэта такое нашае ўласнае, нашае прыватнае. Ось, і, канешне, я яму жадаю ўсяго лепшага. Лахвіч з намі, вітаначкі. А я толькі што так і захацела падзяліцца з нашымі сябрамі інфармацыяй, чым мы будзем займацца бліжэйшым часам, таму што ў мяне грамадзё планаў. Я ўжо амаль налаштавала мікрафоны, сёння тэсціла іх. Вось яшчэ ў мяне ёсць праблема з абладнаннем шалёныя, але мы іх выправім хутка, я спадзяюся, таму Army of Ukraine, я вельмі буду рада вас пабачыць на шпацыраванні 24 серпня, калі мы будзем усе разам на Майдане Незалежнасці з сцягамі, я буду з бачабэшачкай з украінскім. Вось, спадзяюся, у вас там усё добра. А старшы так ідзе ў мяне. Жыве вечна. Яўген Вільскі з намі. Ось, значыць, закінуць стрым у чат народнай грамады. Цудоўна. Суперова. Давайте крышечку будем збірацца. Я ведаю, што там Васілі мае стрымяць. Вось, я да іх далучуся крышечку пазней. Мы, напэўна, аднавім фармат посадэнек, таму што ў нас шмат агульных размоваў. Па Беларусі, па Ўкраіне, адпаведна, сябры, я сёння ось абдымаю падушку разам з вами. Адпаведна, мы будзем з вами, хутчэй за ўсё, яшчэ па чацвяргах аднавім фармат, далучым беларусаў, хто будзе працаваць. І пасадэнкі, хутчэй за ўсё, у хуткім часе аднавяцца, і для мяне гэта вельмі значная падзея, таму што, ну, хто пра Беларусь яшчэ мусіць распавесці, як не беларусы, халера маць. Адпаведна, ведуцца перамовы, і я вельмі хацела бы павярнуцца ў эфіры ўжо з такім канструктывам. Што з галоўнага? Мы вельмі плённа зараз працуем у палітычным полі, у нас даволі недрэнныя такія дасягненні за астатні год, мы прасунуліся вельмі моцна. Вось, зараз сацыял-дэмакраты Літвы зайшлі ўсім, і мы маем магчымасць, дзякуючы Яўгена Вільскага, як вы зараз бачу тут. Пане Андрію Клімов, я вас вітаю, мы шчыра абіймашкі, як заўжды. Спадар Яўген вельмі плённа працуе на гэтым полі палітычным, я ведаю, што ў нас там адбываецца, мы маем падтрымку, гэта вельмі важліва, таму што мы былі, як любяць сказаць блогеры, у ценевым бане 4 гады. Наша каманда не магла літаральна нікуды выбіцца, нас блакавалі па ўсіх фронтах, але мы зрабілі вельмі важлівыя справы, мы адпрацавалі вельмі добра Еўрапарламент, і я так сабе бачу, што гэта ўсё дасягненне адной асобы, адной персоны, таму што мы з Яўгенам у пэўны момант зразумелі, што нас не чуюць да тых пор, пакуль мы не выходзім на вуліцу, і мы ўзялі фармат вуліцы, пачалі выводзіць актывістаў, і мы даехалі да Брусэлю і Страсбургу. Вось нашы хлопцы выходзілі там з акцыямі па палітвязнях, і мне падаецца, гэта мела свой пэўны эфект. Таму грошы, вытрачаныя на акцыі, не пайшлі дарма нікуды. Вітаю, пане Андрію. Адпаведна, сябры, будзем абмяркоўваць шмат. Я спойлерну, у мяне ёсць праект, ён называецца «Твары беларускай палітыкі». Чаму я яго вырашыла ўсё ж такі рэалізаваць сама? Я яго прапанавала, ну, мне падаецца, можа, людзям 10. Я казала, вось, запусціце твары беларускай палітыкі, таму што гэта фармат, якой патрэбна рабіць, таму што патрэбна распавядаць пра людзей, якія ў беларускім палітыкуме існуюць. Сёння адна бабарыга вылезла, зараз распавяду. Вось, то бок, гэта такі фармат, якой патрэбна агучваць. Хто такія палітычныя сілы, якія яны бываюць, хто ў іх прысутнічае. Таму што я ведаю, што мае сябры у большасці сваёй нават не ведаюць, што я займаю пасаду выконваючага абавязкі генеральнага сакратара партыі, то бок я па факце зараз другі чалавек у партыі пасля Яўгена Вільскага, якой прымае рашэнне і бярэ на сябе адказнасць. У мяне сябры гэтага не ведаюць, і на кажа, чым ты займаешься ў партыі. Мне стае відавочна абразліва, што халера маць, я столькі часу вытрачаю, я столькі сіл сваіх рэсурсаў вытрачаю, а вы не ведаеце, чым я займаюся. Я буду аб гэтым распавядаць. Вось, так што мы працуем
будзе ў хуткім часе Брюссель, там будзе наша дэлегацыя у тым ліку. Я распавяду абавязкова, як мы там адпрацавалі. Мы з рознымі палітыкамі сябруем. Гэта не абавязкова нашы сацыял-дэмакраты, гэта не абавязкова там бліжэйшае нашае атачэнне. Не, гэта розныя людзі, розныя палітыкі. І што ў маёй працы вельмі важліва, яны мне дапамагаюць арыентавацца. Я даведу прыклад. Я прыйшла да аднаго з літоўскіх палітыкаў з праектам рэстытуцыі. Мы будзем распрацоўваць законапраект па рэстытуцыі. Гэта калі павяртаюць маёмасць людзям. Мне падаецца, гэты законапраект вельмі важлівы. Я гатова яго асабіста прапісваць, таму што я разумею канструкт праекту, я разумею, як мусіць дакумент выглядаць, і у мяне ёсць апорныя кропкі, таму што Эстонія, Латвія, Літва і Польшча, яны ўжо прапрацавалі гэтае заканадаўства, яны гатовыя нам надаваць дапамогу ў гэтых пытаннях. Адпаведна, я бы хацела яго рэалізаваць, тым больш, што ўчора тэлефанавала мая сябровачка і казала: ці ты будзеш займацца гэтым далей, таму што я ведаю, што ты не балабол. Я кажу, я ўжо адпрацавала гэтае пытанне насамрэч, але бонусам мне ў гэтых размовах я вязу з сабой паралельна яшчэ 2-3 праекты, якія мне цікавыя. І зазвычай мы глобальна абмяркоўваем усе праекты, і я атрымліваю вельмі слушныя прапановы. Адна з іх, вось зараз Лахвіч быў тут, я не ведаю, ці ён яшчэ тут, ён маргнёт, калі што. Мы прывезлі нашым еўрадэпутатам праект па інтэрвенцыі. Мы працавалі яго, ну, вось ужо на сённяшні дзень 3 месяцы, і мы 3 месяцы заручаліся падтрымкай розных палітыкаў, розных грамадскіх дзеячоў, розных важных людзей, якія могуць нам у гэтым пытанні, ну, прынамсі, няхай не дапамагчы, але хаця б прынамсі параіць, да каго мы мусім звяртацца. Вось, і мы аббегалі вельмі шмат і атрымалі вельмі класныя парады. Вось асабіста мне прыйшла прапанова ад нашага літоўскага сябра, што занурся, калі ласка, ў гэтай тэме ў калектывізацыю, таму што калектывізацыя, яна вельмі шмат тлумачыць паводзіны беларусаў. То бок, чаму вы такія пад прыгнётам? Таму што вось гэтыя часы, якраз калі адбывалася ўся гэтая гісторыя, яны вельмі ўплынулі на ментальнасць цэлай нацыі. Вось, адпаведна, мы мусім у гэтым пытанні адпрацаваць. І мы пайшлі далей, таму што на сённяшні дзень мы будзем з вамі ўжо разам размаўляць і абмяркоўваць гэта пытанне этнацыду, это пытанне генацыду, гэта пытанне інтэрвенцыі, гібриднай акупацыі і акупацыі. Вось гэта праект, з якім мы зараз працуем. Мы лічым яго адным з такіх надважлівых, таму што вось іменна ён тлумачыць усю перадгісторыю, гісторыю і будучыню Беларусі. То бок у гэты праект мы насамрэч закладаем мінулае, тое, што зараз адбываецца, і, канешне, будучыню, якую мы хацелі бы пабачыць. Вось, адпаведна, вітаначкі, мои дражэнечкі, вітаю, Віколь. Да, я тебе сегодня загрузила з волонтеркой, пробач мяне, калі ласка, але я тут паралельна 1500 бегаю, я просто тэхнічна не паспяваю, пробач. Я ведаю, што ты са мной замудоханая, але, ну, ты ж ведала, да каго ты у дапамогу ідзеш. Пробач мне, калі ласка, што я тебе мурыжу. Вось, адпаведна, сябры, гэта мы ўсё будзем працаваць. Я папрашу вас дапамагаць мне, таму што гэта вельмі важлівая справа. Мы будзем выходзіць на пакуль 2 рэсурсах, магчыма, на 3 рэсурсах, залежыць ад магчымасцяў, і мы будзем прасоўваць гэтыя пытанні, канешне, абавязкова. Вось, што сёння я хацела бы, мяне сёння падарвала раніцай, чаму? Таму што пачалі выкладаць фатаграфіі з бабарыгай. Зараз раскажу, што мяне асабіста падарвала ў гэтым пытанні. Прабачце, на ноч трэба чагосьці. Я тебе абдымаю. І я тебе абдымаю, дзякую табе шчыра, што ты ў мяне ёсць. Сёння раніцай выклалі бабарыгу. Все пачалі, вось проста, літаральна все як пад капірку пачалі пісаць пра яго вагу, што ён шмат страціў, сябры. За астатні час з інкамунікада паказалі 2 з каманды бабарыгі, то бок прарасійскія, гаспрамаўскія смактуны, тыя, хто адмаўляюць у беларускай ідэнтычнасці, таму што гэта яму належыць, тыпу, хто такі Каліноўскі, мы яго не ведаем. То бок ты паскуда прасядзеў у Беларусі столькі год, смактаў расіянцам усё то, што смокчыцца зазвычай лукашыстамі,
І ти будеш нам, білорусам, етнічним, і ну не етнічним у моєму випадку, я етнічна українка, але білоруська, 35 год, пробачте, я у Білорусі, і що? Ты мне гніда будзеш распавядаць пра тое, хто такой Каліновскі для беларусаў. Вось, і вось гэтых пачвараў пачалі паказваць, і карацей, мяне гэта крышачку падарвала. Я напісала пост пра Паліну Шарэну-Панасюк, таму што мне важна, каб яе трымалі ў інфармацыйным полі. І я так сабе бачу, што я зараз, канешне, адзначу, што патрэбна параўноўваць, таму што Паліну Шарэну-Панасюк прымусілі здымацца ў ганебным відэа, калі яна хацела выйсці на волю. Ёй у чарговы раз накінулі 411 народную стаццю, мы называем яе, 411 артыкул за непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі. Вось, і мая дзяўчынка прыгожая, разумная, нацыянальна арыентаваная, яна з апазіцыі, і яна яшчэ год будзе за кратамі, яе яшчэ год будуць катаваць, над ёй яшчэ год будуць здзекавацца. І я так сабе пабачыла, што гэта несправядліва, то бок нейкі там выбарыга выходзіць, нешта там чавкае-хуявкае, прабачце, на камеру, яго слухаюць, тут СМІ разрываюцца, а калі Паліну мою паказвалі, усе вось гэтыя ганебныя відэа ганялі яе. То бок ніхто не пісаў, што дзяўчыну проста, ну, гэта здзек над ёй, насамрэч. Вось, адпаведна, я вырашыла вось гэтую несправядлівасць крышачку паправіць і распавядаць, што адбываецца ў тварах беларускай палітыкі. Вось, праект будзе, ён будзе штотыднёвы, я буду яго рэгулярна рабіць. Вось, таксама мы пераходзім у фармат інтэрв'ю, будуць вельмі класныя людзі. Ужо ёсць прапановы розных еўрапейскіх нашых палітыкаў паразмаўляць. У мяне таксама ёсць украінскія палітыкі, хто гатовы са мной пагутарыць па пэўных пытаннях. І я так сабе бачу, што раз на тыдзень, ну, прынамсі 2-3 інтэрв'ю можна рабіць. Адпаведна, сябры, кантэнт будзе напоўнены ўжо не сольнікамі, як зараз. Гэта, напэўна, ну, я не магу сказаць, што астатні сольнік. Мабыць, я буду з-пад коўдры выходзіць да вас часцей, таму што мне час ад часу хочацца з вамі проста паразмаўляць, не пра палітыку толькі выключна, але пра нешта такое жыццёвае, нешта такое, тое, што мне баліць. Вось, падзяліцца з вамі ўсім самым добрым, што ва мне збіраецца за цэлы дзень. Вось, адпаведна, паглядзім, мабыць, будзе фармат з-пад коўдры раз на тыдзень, і я вам буду распавядаць нейкія такія жыццёвыя гісторыі, якія паўплывалі на мае меркаванні, паўплывалі на маё бачанне свету, што мяне зменьвае. Гэта важліва, мне падаецца, вось гэтай энергіяй дзеліцца, таму што гэта вельмі дапамагае, калі ты ў скрутным становішчы. Я магу тут крышачку пазней распавесці, як уплынула на мяне адна дзяўчына. І як яна фактычна сваімі добрымі словамі паставіла мне Алёшку на ногі. Вось, але крышачку пазней давайце пакуль пра нашых пачвараў паразмаўляем. Твары беларускай палітыкі распавела, чым я буду займацца. Я буду пісаць шмат пра Паліну Шарэну-Панасюк. Я буду шмат пісаць пра Мікалая Статкевіча. Гэта людзі, якія знаходзяцца за кратамі, і ў іх цяжкі стан. Паліна катуецца, яе збіваюць пастаянна, а Мікалай Статкевіч ужо, ну, амаль 700 дзён, там 600, я зараз не палезу, ну, амаль 700 дзён, не хачу зараз лічбай памыліцца, знаходзіцца ў рэжыме інкамунікада. Вось, мы не ведаем дакладна, ці ён жывы, у нас няма аніякай інфармацыі. Вось, адпаведна, я лічу, гэта патрэбна таксама ўздымаць пытанні, таму што, ну, сябры, прабачце, калі ласка, але гэта ўкрай важліва. Пішыце каментары. Мой тэлеграм-канал, ён аджывае. Заўтра з'явяцца пэўныя пасты. Я там буду публікаваць свае меркаванні па стрыму. Мне вельмі патрэбна пачуць ваш фідбэк. Мне вельмі патрэбна вашыя думкі. Я хачу наладзіць з вамі камунікацыю, таму што пытанні, якія я буду ўздымаць, яны з большым павязаныя з сацыяльнымі праблемамі, сацыяльнымі працэсамі, якія адбываюцца. Адпаведна, я як сацыял-дэмакрат, чалавек, якой сачыць за сацыяльнымі працэсамі, аналізуе сацыяльныя працэсы, можа патлумачыць, чаму адбылася тая альбо іншая сітуацыя, паводзіны людзей. Гэта ўсё вельмі важліва, таму што калі мы дакладна разумеем, што адбываецца, мы можам неяк паспрыяць на пазітыўнае рашэнне той альбо іншай канфліктнай альбо крытычнай цяжкай сітуацыі. Адпаведна, мой тэлеграм-канал, ён будзе зараз працаваць на аўдыторыю. Я буду разам з вамі працаваць.
і мы будзем абмяркоўваць вось такога кшталту пытанні, таму што глядзіце, учора літаральна я полезла глядзець этнацыд, таму што я ім зараз жыву, таму што гэтая тэма, якую я буду ўздымаць з шматлікімі нашымі гасцямі. І я пабачыла ў Вікіпедыі базава проста Вікіпедыя, то бок гэта не падручнік, гэта не нейкая там аналітычная стацця. Проста Вікіпедыі напісана, што першы падзел Рэчы Паспалітай адбыўся на падставе таго, што федэрасты, на той час гэта імперцы, яны вырашылі, здагадайцеся, што зрабіць? Правильно, павярнуць ісконна рускія землі. Не паверыце, я афігела. І я занурылася ў гэтую тэматыку, я пабачыла, што падзялілі ў той час і беларускія тэрыторыі, і ўкраінскія тэрыторыі, то бок гэта наша агульная такая гісторыя з украінцамі. І я такая, фігасі, трэба распавесці маім сябрам-украінцам, што, аказваецца, пры першым падзеле Рэчы Паспалітай Галічына пайшла пад Аўстра-Угоршчыну, падаецца так. Вось, то бок прусы. А вы ведаеце, хто гэта? Ты ж кацапы, ведаеце, хто гэта? Яны, аказваецца, там шарудзілі ў 1772 годзе да ЯБЖ. Вось, і я вырашыла, што патрэбна вось гэтую гісторыю таксама ў паблікі пускаць, каб мы атрымлівалі жыве вечна. Каб мы атрымлівалі абратную сувязь. Адпаведна, вось гісторыя з Бабарыгай мяне сёння натхніла аднавіць канал, таму што патрэбна некаторыя рэчы тлумачыць, з чаго яго, прабачце, я скажу груба, схіралі гэтую, прабачце, веташ выцягнулі з-за кратаў і паказалі гэтага мордаварота. Вось, мне тэхнічна стала цікава, што адбываецца, якія працэсы, таму што ён жа ж напісаў відос да Новага года. То бок прайшло ўжо даволі шмат часу дзеля таго, каб яго апублікаваць, а яго публікуюць именно зараз. І мне падаецца, мы ведаем адказ. Глядзіце, 26 числа нібыта выбары. Нібыта выбары мы байкаціруем, мы запусцілі кампанію «Мой прэзідэнт сядзіць у турме». Нібыта выбары, і зноўку Лукашенко сам сябе абірае, і карацей, уся гэтая гісторыя цягнецца ў Беларусі ўжо 30 год, разумееце, мы ўжо нават ужо і глаз не дзёргаецца, мы не рэфлексуем на гэтай гісторыі. То бок, вось гэтая сінепалая падла, яна сядзіць, і ўсё, ён в трон впіўся, разумееце, у мяне такое пачуццё, што суперклей, вось эксперыменты па суперклею, яны апрабіраваныя былі на Лукашэнкі, таму што яго дупа ад стула ніяк не можа ад гэтага трону аторвацца. Адпаведна, я так сабе бачу, такія дэмакратычныя сілы у нас ёсць такія, яны топяць за тое, каб людзі ішлі галасаваць супраць усіх. Мы лічым гэтую пазіцыю ганебнай, ну, мы, моя каманда і нашыя паплечнікі, нашыя саюзнікі лічаць гэта ганебным. Чаму? Таму што вы ствараеце яўку. Лукашыстам не патрэбны лічбы, ім патрэбныя карцінкі. То бок, чым больш людзей прысутнічае на выбарчых участках, тым лепей для яго, таму што ён еўрапейцам паказвае, паглядзіце. А маё то стада пайшло галасаваць, а што вы хаціце? Вось яны легальныя, абсалютна, вось вам доказы ўсе. Яны ж чамусьці дыктатуры любяць фармалізацыю. Вось мне гэта дзіўна, мне падаецца, гэты працэс патрэбна вывучыць, таму што я не прыдзяляла ўвагу, чаму дыктатура любіць усё азаканадавіць, разумееце? Гэты ж пачвары, яны ж не дзейнічаюць як сапраўдныя злачынцы, ім усё патрэбна падвесці пад дакументы, а дакументы падпіліць пад працэсы, якія яны там робяць. Вось патрэбна было федэрастам ядерную зброю беларусам впіхнуць. Беларусы былі супраць. Што зрабілі? Змянілі канстытуцыю беларускую, дзе дазволілі з статуса нейтральнай краіны перайсці ў статус ядернай дзяржавы. Ну, то бок тут усё лёгка патлумачыць, патрэбна было ядзерку. Я б запрапанавала федэрастам насамрэч перарабіць сваю канстытуцыю, прапісаць там, што адзіны легітымны кіраўнік дзяржавы Лукашенко. Яны так мараць пра булевага фюрэра, я бы ім аддала, разумееце, я б яшчэ і прыплаціла. Я шчыра кажу, я бы не па праектах бегала, шукала грошы, а я бы пабегала па еўрапейцах і сказала, слухайце, давайце мы гэтую пачвару перададзім на рашку, яны там гатовы яго забраць. Вось мне падаецца, гэта ідэальны варыянт. Таму што тут мы убіваем дзвюх зайцаў у адзін момант. То бок, ну, беларускай трусы, але калі я скажу трусаў, гэта крышачку будзе так раздзіць вуха. Дык вось што я разумею, што тыя лукашысты, якія зараз у нас, я так ужо пабачыла сябе ў бліжэйшы час пракурорам, я падумала, я іх не буду судзіць, я іх не буду засуджваць. Я ім запрапаную паехаць на рашку, таму што мне падаецца, што для іх лепшае пакаранне будзе гэта апынуцца на рашкі. Ну, як вы лічыце?
З бабарыкі гатуюць, Нельсона Мандэлу, з бабарыкі гатуюць гарматнае мяса, я так скажу. А, Яго выцягнулі таму, што ідзе вось гэтая электаральная кампанія. Сёння я чытала, у нас ёсць, Майк і Найк, падаецца, называецца рэсурс, я не памятаю, расійскай пішуць. У мяне вельмі мала падпіскі на расійскамоўныя, скажам так, паблікі. Яны могуць быць 100% беларускімі, яны могуць быць патрыятычнымі, яны могуць быць любымі, але калі яны напісаны расійскай мовай, я не рэфлексую, я нават не падпісана на іх. Гэта дзесьці хтосьці перапосціў, я пабачыла, і мне гэта інфармацыя падалася цікавай. Яны гэта тлумачаць тым, што нібыта бабарыгу выцягнулі гэтую ветаж дзеля таго, таму што Сенепал, ён насамрэч страціў давер пасля інтэрв'ю Зеленскага ў федэрастаў. То бок усе ведалі, што ён падла, але што такая падла, ніхто не здагадваўся. І вось у інтэрв'ю Владзімир Зеленскі, я зараз не кажу і не абмяркоўваю палітычнае поле Ўкраіны, у мяне сваё беларускае ёсць. Ён сказаў жа, што гэты прыдурак званіў, яму тэлефанаваў і распавядаў пра тое, што ён прасіў прабачэння, што ціпа Вова, гэта не я, Вова я сліваюсь. Гэта важная інфармацыя, таму што мы працуем па адным праекце, дзе мы вось такія крупінкі збіраем, таму што нам патрэбна вызначыцца, што адбываецца ў Беларусі. Адпаведна, мы рэфлексуем і рэагуем. Вось яны прапусцілі, што гэтая падла страціў давер федэрастаў і папёрся зараз на захад, таму што на захадзе то яму могуць даць гарантыі бяспекі, гарантыі бяспекі. Разумееце, а федэрасты не дадуць, федэрасты яго кокнуць. І там, карацей, я так разумею, што Суперклей ўжо свой тэрмін адпрацаваў за 30 год і пачаў дзесьці падсыпацца, і гэтая пачвара прыпадняў дупу і кажа: я тыпу гатова ступіць трон. Калі ласка, вось вам бабарыга, можаце цяпер яго 30 год юзаць. Вось, я так думаю, што гэта ўсё павязана з тым, што ён падлізваецца пад маскалей, таму што і кажа: я такі, паглядзіце, я ж вашых, вон Машку паказалі, Машка не такая худая, як пісалі ў пабліках, вось вам Віцьку пакажу, глядзіце, ён не такі страшэнны, як там апісваюць яго. Адпаведна, зараз уся гэтая гісторыя, зараз на палітычную мову перайду. І я перакананая, што гэта саступкі з федэрастамі, таму што яму да чорціку патрэбны бабкі. Усё там валіцца. Я бы прыдзеліла ўвагу яшчэ зараз крышачку вашую. Я разумею, што расіянцаў слухаць гэта такая сабе справа, але я слухаю Ігора Ліпсіца, гэта эканаміст вельмі вядомы расійскі. Я не ў тым кантэксце, што я там, будучы эканамістам, у захапленні, як ён падае інфармацыю, каб ён быў беларусам, дык я бы захаплялася ім, але не, я проста яго слухаю, але ён добра падае інфармацыю, ён яе тлумачыць, ён яе фіксіруе дакументальна, ён абгрунтоўвае свае меркаванні, таму ён з усіх эканамістаў, якія існуюць расійскія, адзіны, каго я гляджу. Гэта, мабыць, неправільна, таму што там ёсць у іх яшчэ нейкія іншыя. Я шчыра кажу, я нават і не ведаю, хто ў іх іншы. Стапінг Асташ. Я зараз боюсь памыліцца, я не хачу зараз каверкаць прозвішча. Ёсць там яшчэ адзін эканаміст, я яго не гляджу. Але Ліпсіца я гляджу, таму што мне патрэбна разумець, якія працэсы нарэшце адбываюцца. І вось у гэтым пытанні, мне падаецца, ён самы аб'ектыўны. Вось, Сенепаламу да чорцікаў патрэбна, Мілонаў, хто такі гэта такі рыжы, мне падаецца, так? Я яго бачу час ад часу, омікі паказваюць яго, ён гею ганяе на Расіі. Вось, хай бы ён сваіх підарасаў паганяў, прабач, господі, таму што гею не трэба чапляць, геі гэта парадныя людзі. Я сябрую з людзьмі нетрадыцыйнай арыентацыі, гэта модна казаць у агульным сэнсе, але гэта класныя хлопцы, дзяўчаты, ЛГБТ, я вельмі шмат сяброў у мяне такіх. Вось, а Мілонаў, калі Мілонава, я не ведаю Мілонава эканаміста. Прабачце, Ліпсіца, я кажу, я не буду, давайте не буду паліцца на тым, чаго я не ведаю. Мне цяжка даваць ацэнку расійскім эканамістам, таму што я больш за беларускай эканомікай сачу. Я разумею, што яна дзесьці пацягваецца да расійскай, што звярніце ўвагу на то, як скардзяцца людзі, што свістанулі цэны на кватэры. Я патлумачу, што адбываецца з беларускімі кватэрамі. Беларусы ніколі не лічылі цэны ў беларускіх рублях. Беларусы жывуць далярамі. І я жыву далярамі. Я, будучы ва ўкраіне, я не адвязала сябе на грыўню, то бок у мяне ўсё роўна мае мазгі аўтаматычна пераводзяць усё ў даляры. То бок гэта такая беларуская спецыфіка, і мы ў гэтым жылі шмат часу, і для нас гэта абсалютна нармалёва ўсё пераводзіць у еўра, ў даляры. І вось зараз беларусы скардзяцца, што хаты яны сталі даражэй. Чаму? Таму што
калі вось, напрыклад, в Украіне арэнда яна фіксіруецца ў грыўні. Там у іншых краінах у Еўропе у еўра, там у Польшчы яна можа быць у злотых, у Беларусі у далярах, каб вы разумелі. То бок так, ён дагаворам будзе прапісана, што там, умоўна кажучы, там 300 беларускіх рублей в эквіваленце на такую-то суму даляраў. Разумееце, то бок яны прывязаны да баксаў. І зараз кіпіш паніка, таму што курс свістануў, прасеў беларускі рубль, не памыляйцеся ніколі, як эканаміст кажу, я калі чую там взлетела гривна, да, тут в Украине часто помыляются, типа гривня взлетела. Это не гривня взлетела, гривня на 2... доллар подорожал, вот, доллар подорожал. Это просела нацыянальная валюта. Гэта цяжка тлумачыць, таму што курсавыя разніцы вось гэтыя трэба занароўвацца ў тэму, не буду зараз вам дурыць гэтым галаву, але калі вы бачыце, што нацыянальная валюта зменьваецца адносна фіксіраванага даляра, глядзіце, яна альбо замацавалася, альбо прасела. То бок, даляр, ён гэта мировая валюта, гэта стандарт, скажем так, не залаты, але тым не менш. То бок арыентыр на валюту, адносна якой калыванні ідуць. Таму не кажыце, што даляр падаражэў, гэта нацыянальная валюта танней стала. Вось, то бок вы за хлебчык будзеце крышачку больш сваімі грашыма нацыянальнымі плаціць, а долар як быў адзін, так і застаўся адзін. Адпаведна, вось тут важліва разумець, што ў Беларусі адбываецца. Учора хата ў далярах каштавала 200 рублёў, а сёння яна каштуе 300 рублёў. А заработная плата, яна ж, прабачце, не ў далярах, яна ў беларускіх рублях. Адпаведна, тут атрымліваецца такой, відыце, когнітыўны дысанансчык. Тыпу, у нас усё афігенна, але народ скардзіцца. Звярніце ўвагу, я буду вам паказваць гэта ўсё. Мы будзем весці фармат відэо, то бок я буду дадаваць, гэта ў сольніках хутчэй за ўсё будзе, я буду дадаваць гэта, паказваць, што ў Беларусі адбываецца, таму што я зараз паглядзела, прыйшло відэа, мне вельмі цікавае, дзеці беларускія стаяць на каленях. Беларускія дзеці ніколі не стаялі на каленях, для мяне быў шок просто, што адбываецца. То бок, вось гэта ўсё ў кантэксце этнацыду, генацыду, інтэрвенцыі, гібрыднай акупацыі. У Беларусі яшчэ не адбылася поўная акупацыя, але яна хутка можа здарыцца. Адпаведна, мы гэта ўсё будзем прагаворваць, чаму беларускія дзеці. То бок я не буду вам паказваць відэа з пазіцыі «вось паглядзіце». Я вам патлумачу, чаму так адбываецца, чаму беларускіх дзяцей патрэбна ставіць на калені, каб яны там да кагосьці звярталіся. Адпаведна, мы гэта будзем прапрацоўваць усё. Таму Бабарыга, зноўку павярнуся да яго, з яго пачала, і ім, дзякуй Богу, і закончу. Яго зараз будуць мяняць на плюшкі кацапаў, таму што ён усё сваё жыццё прапрацаваў у Газпраме, і гэты чалавек для кацапаў, скажем так, не лішні, таму што ён же ж валодае інфармацыяй. Адпаведна, чалавек, якой валодае інфармацыяй, ён патрэбны. Вось, сабе таксама зорачку на грудь павешу, таму што 24 лютага 2022 году мне напісалі, вы нам патрэбна жывая, таму што што? В кацелке нешта варыцца. Таму, сябры, будзем сачыць уважліва за беларускай павесткай, таму што Украіна для вас гэта патрэбна. Я не бачу, украінцы ёсць, няма. Гэта павязана, гэта ўсё крылюецца. Я ведаю, што вы абражаныя на беларусаў, я ведаю, што вы не чакалі таго, што адбылося. Мы самі не чакалі, будучы ва ўкраіне, але зноўку гэтаму ёсць лагічнае тлумачэнне. Мы можам гэта паясніць з пункту гледжання логікі падзеяў, якія былі ў Беларусі. І вось гэты момант патлумачыць, як гэта адбылося і чаму гэта адбылося для разумення ўкраінцаў. Таму што расіянцам даказваць там няма чаго, гэта імперцы, беларусы не імперцы. Беларусы такія ж ахвяры, як і ўкраінцы, і шчыра скажу, тут у маіх сяброў, прынамсі, гуляе такая вельмі, мне падаецца, слушная фраза: мы не можам з украінцамі мерацца, каго больш згвалтавалі. То бок у Беларусі беда, і ва ўкраіне беда, і мы мусім прапрацаваць гэта у сабе, зразумець, што адбылося, чаму так здарылася. Вось, і я тут, мабыць, бонусам у карму беларусаў скажу, што беларусы ніколі не падтрымлівалі напад на Украіну. І ў Беларусі не было гэтай шызоннай гісторыі, таму што побач з Беларусю знаходзіцца Польшча і Літва, і мы ведалі, як мы хацім жыць.
заўсёды ведалі, што для нас еўрапейскі шлях. Адпаведна, калі ў беларуса спытаеце здаровага, адэкватнага, аб чым ты марыш, ён скажа: "Я хачу жыць у еўрапейскай сям'і". І гэта большасць. То бок мы гэта дакладна ведаем. Таму тут з украінцамі нам патрэбна, канешне, знаходзіць агульную мову, размаўляць, тлумачыць, і мы гэта будзем рабіць праз нашыя праекты, мы будзем рабіць гэта праз нашыя рэсурсы. Таму я вельмі спадзяюся, што ўсё атрымаецца. Па праектах, тых, што я буду рабіць, твары беларускай палітыкі, мы будзем браць паблікі, мы будзем браць афіцыйныя заявы, і мы іх будзем разбіраць і глядзець, што за твары беларускай палітыкі ў нас тут павылазілі. Вось, мы будзем таксама, я ў планах маю палітолагаў запрашаць, я ўжо казала, і гісторыкаў запрашаць, і у мяне ёсць цудоўныя людзі, якія будуць дапамагаць нам у праекце, і я таксама хацела бы, каб вы іх пачулі, таму што мне разгарнулі не так даўно паняццё натуральных кардонаў краіны. То бок мне задалі пытанне: "Хелен, што ў тваім разуменні натуральныя кардоны, натуральныя межы краіны?" І я такая: "Я не ведаю". І калі я занурылася ва ўкраінскую гісторыю, я пабачыла, што ў вас гэта нармалёва абсалютна. Вы разумееце, што там з боку Карпат горы, гэта натуральныя межы. Там з боку Польшы таксама ідзе, з боку Беларусі Палессі, там балоты, то бок натуральныя межы. А ў беларусаў такога разумення няма. Мне гэта стала цікава, я гатова гэта прапрацаваць, і я папрасіла навуковую працу, і адзін з навукоўцаў мне даў сваю кнігу, якая яшчэ не скончаная. Я бачу, што яна яшчэ не адрэдагавана, але ён разумеў, што мне патрэбна інфармацыя, а не, скажем так, аналіз таго, як ён гэта піша. І я з задавальненнем прачытала, і я з задавальненнем гатова гэта з вамі абмеркаваць, таму што Беларусь, яна крышачку, канешне, ў сілу розных абставінаў ад украінскіх пытанняў і ад украінскай гісторыі адстае. Таму мне вельмі важна пацягнуцца і пацягнуць нашых сяброў, і пацягнуць экспертаў, якія зараз у беларускай прасторы, мы літаральна учора гэта абмяркоўвалі, не хапае людзей альтэрнатыўных. То бок гандлююць таблом тыя, каму плацяць, мы тут зашываемся, спрабуем неяк зарабіць на хлеб, і адпаведна у нас галава заплаціць за кватэру, нагадаваць дзяцей, схадзіць у паліклініку, аплаціць аналізы, і гэта ўсё патрэбна зрабіць, таму што ніхто не фінансуецца, ніхто не атрымлівае гранты, ніхто не атрымлівае нейкія там плюшкі, прэферэнцыі, распілы ўсе праходзяць за нашымі спінамі. Не, я не завідую, я проста канстацірую факт. Адпаведна, у каго ёсць магчымасць выходзіць вось рэгулярна на всякія еўраблядзіо, я гляджу, што яны гэта рэгулярна і робяць. У мяне такой магчымасці, на жаль, няма, таму што я працую. Адпаведна, мне вельмі важліва, каб мяне пачулі, няхай нават праз мае паблікі, праз мае рэсурсы. І зноўку нагадаю, тэлеграм-канал будзе працаваць. Мы там будзем працаваць з вамі і па палітычных пытаннях, і па валанцёрскіх пытаннях. То бок я вось сабе паставіла задачу такую глобальную, падняць зноўку рэсурсы. Я ведаю, што яны былі падчас пратэстаў эфектыўныя, вы мяне чулі, вы мне дапамагалі, вы нас артавалі. Адпаведна, я гатова гэта ўсё паўтарыць, таму што 25 год для нас год вельмі цяжкі, таму што адна сказала: "Я буду лідарам пажыццёва, таму што я нацыянальная лідарка", і вось так все вырашылі. Другі сказаў: "Я з гэтага трону не злезу, клей працуе яшчэ добра". А беларускі народ, ён не вызначаны, у нас дэпартацыі, у нас жахі, у нас страхі. Адпаведна, патрэбна неяк з гэтым усім працаваць і тлумачыць, што людзі, якія вам абяцаюць, а не робяць, калі ласка, не слухайце іх, таму што гэта злачынцы, якія проста тупа адпрацоўваюць свае бабкі. Таму сябру, і ютубчык, і фэйсбук, і тэлеграмчык зноўку аджываюць. Я пакуль яшчэ чорная, але я спадзяюся, што хутка ў мяне з'явіцца матывацыя апранацца паяскравей, пацікавей. Мабыць, таму што я раблю гэта, на жаль, зараз рэдка. Я кажу, я зараз яшчэ знаходжуся ў такім цяжкім псіхалагічным стане з-за тых стратаў, якія былі ў маім жыцці. Вось банда дзедусіка, калі вы мяне чуеце, вы ведаеце, якая боль праз страту такую, і я зноўку пражываю, таму што я гартаю TikTok, мне патрапляе відэа, я яго абавязкова гляджу.
Гэта балючая гісторыя для нас з вамі. Вы ведаеце, як мы яго любілі, як насамрэч яго не хапае нам. Таму, разумееце, мне страціць вось гэтую сувязь з ім пакуль цяжка. Я маю на ўвазе адпусціць памяць і ўжо проста сабе сказаць, што ён не хоча бачыць твае слёз, ён хоча бачыць цябе вясёлую, як ён любіў, ён пастаянна смешыў. Мне не хапае яго сонцапрывід, як твае справы. Я вельмі сумую за гэтым. Вось, мае іншыя Андрюха Ворск загінуў. Мне шмат сяброў маіх, Ромчык загінуў, Серёга загінуў. Карацей, вы разумееце, вось стан маёй галавы, калі я страціла вельмі блізкіх мне людзей. Але я не хачу занурвацца ў гэтую тэму зараз і ўвогуле я хачу адпусціць іх, таму што я ведаю, што яны самі там наверху бачаць, як я гэта ўсё пражываю, мне цяжка, і яны не хочуць мяне бачыць у такім стане. Таму пераналаштоўваем сябе на пазітыў, на працу. Што яшчэ з цікавага? Я запрапанавала учора сваёй сябровачкі ўлаштаваць такі фармат, як папаздэнькі. Што такое будет папаздэнькі? Гэта мы будзем жаночым такім табарам выходзіць і абмяркоўваць самыя такія непікантныя гісторыі, але такія, ведаеце, жыццёвыя гісторыі. Таму што я кажу, мы ж усе мамкі, мы ўсе такія, хтосьці ўжо бабуля, хтосьці рыхтуецца стаць бабуляй, а хтосьці вось чакае, калі яна зможа стаць бабуляй. То бок я ўжо сыну кажу, так намекаю, што сына, мама ўжо гатова нешта такое маленькае паціскаць камочак нейкі, таму што хочацца новага жыцця нейкага. Але ён сказаў, ён пакуль не будзе, таму што ён будзе ваяваць. Адпаведна, пакуль папаздэнькі будзе фармат. Дзеўкі мае нешта так кажуць, Хелен, назва нешта такая вельмі непалітычная. Я кажу, ну так а папаздэнькі непалітычныя. Навошта нам пастаянна размаўляць пра палітыку? Гэта ж не цікава, патрэбна і пра жыццё размаўляць. Вось, ну, карацей, дзяўчаты мае яшчэ думаць, будуць яны ў фармаце папаздэнькі працаваць. Калі яны адмовяцца, я абавязкова сабе найду нейкую кампаньёнку, і мы будзем з ёй улаштоўваць нешта такое шабурное, ведаеце, такое не класічнае, не стандартнае. Вось, каб проста людзі адпачылі і атрымалі нейкае эстэтычнае задавальненне. Вось, то бок два фарматы я вам ужо агучыла. Гэта тое, што мы будзем рабіць рэгулярна, і фармат інтэрв'ю і сольнікі, канешне. Так што тыдзень у мяне такі будзе насычаны, і у вас будзе насычаны, я спадзяюся. Мы будзем, мабыць, яшчэ пад коўдрай, вось мне зараз літаральна прыйшла ідэя яшчэ зрабіць такія, ведаеце, проста паразмаўляць, проста абмеркаваць, як прайшоў дзень, як ваш настрой, што было цікавага, што вы цікавага пабачылі, мабыць, у вашым жыцці адбылася падзея, якая змяніла ваш светапогляд, і вось я гэтай пазітыўнай, напэўна, ноткай хацела бы скончыць, таму што амаль гадзінку ў эфіры. Я вас крышачку патрусіла, я вас крышачку вам нагадала пра сябе. Я пераканана, што мае беларусы да раніцы ўсё пагледзяць, таму што яны, я іх прашу, калі ласка, не тыкайце мне лайкі, я вас вельмі люблю, я вас вельмі цаную, і вашае жыццё для мяне гэта прыярытэт. Таму, беларусы, калі мяне глядзіце, я экстрэмістка, я эканамічная тэрарыстка, таму, калі ласачка, не шкодзьце сабе самі. Вось, я зраблю ўсё належнае, каб не падставіць вас. Вось, адпаведна, астатняя вось такая хацела бы, напэўна, распавесці, што значыць людзі ў жыцці, таму што для мяне людзі, мае знаёмыя, гэта каштоўнасці. Я заўсёды гэта падкрэсліваю, кожнаму кажу, ты ў маім жыцці каштоўнасць. Калі ўжо я з табой сябрую альбо камуніцырую, значыць, ведай, што ты ў маім жыцці каштоўнасць. То бок я гатова прыдзяляць увагу, я гатова вытрачаць час, рэсурсы, людскай сілы, дзесьці дзеліцца сваімі напрацоўкамі, навуковымі ў тым ліку. То бок я ніколі нічога не шкадавала, я такі чалавек. Вось у пэўны момант, калі мне стала цяжка, я выйшла з рэанімацыі, абсалютна патухшая, на ватных, што называецца, на баваўняных нагах, таму што блізкі мне чалавек на апаратах, я бачу, як яго грудь па сінусоідзе падымаецца і апускаецца, то бок за яго дыхае апарат. Я выйшла разгубленая абсалютна, я была дэзарыентаваная настолькі, што я не разумела, куды я іду. Я не разумела, у якім раёне я знаходжусь, і ўвогуле, што вакол мяне адбываецца. Я патэліла сваёй сяброўкі, сказала ёй, што ў мяне вось такая гісторыя. І самае, ведаеце, самае такое для мяне цяжкае было, я Лёшку, я яму таксама там дасылала розныя рэчы, я ж валанцёрыла, і ў мяне быў доступ, скажем так, да унікальных нейкіх рэчаў. Я там на іх перадавала 10-та гірска-штурмовая бригада, коли мене побачите, коли впізнаєте, я вас вітаю, я вас дуже люблю, і коли потрібна допомога, звертайтеся, ми поспробуємо вам допомогти, звісно.
Вось і Лёша экіпіраваны быў вельмі добра. У яго быў кіларывы шолам, у яго былі наплечнікі, у яго быў добры бронік, у яго былі нават накаленнікі былі. І ён увесь быў у экіпе, таму што ён быў на перадавой. І нічога, што я ў яго пастаянна гэта пытала, таму што я кажу: "Цябе ўсё ёсць, то бок у цябе захіст ёсць". Ён кажа: "Не, малая, ўсё добра, я апрануты вельмі добра, так што мне нічога не страшна". І падчас абстрэлу ён падаў так, што уламак прасёк яму шчыку і прайшоў да косткі і прабіў костку і застраг у коркі не магу сказаць, што ў кары галаўнога мозгу. Зараз там уламак, ён вось так вот стаіць, блакіруе нам розныя рэчы. І то бок, мой стан можаце сабе ўявіць, у якім стане я выходзіла, то бок надзеі не было аніякай, лекары казалі, што адзінае, што зараз патрэбна, гэта каб ён за 2 тыдні вызначыўся, альбо ён застаецца ў вегетатыўным стане, і гэта дрэнная гісторыя, таму што гэта на гады можа працягнуцца. Я абавязкова запілю стрым па гэтай тэме, таму што мяне дзяўчаты, мае медыкіні, яны просяць: "Калі ласка, распавядзі сваю гісторыю", таму што яна вельмі важлівая. Яна вельмі пазітыўная, і яна з пазітыўнай канцоўкай. Адпаведна, будзе асобны стрым. Я распавяду пра Алексея не зараз, таму што мы ўжо гадзіну ў эфіры, і я ж кажу, пад коўдрай. Бачыце, у мяне тут коўдра з сабой. Я ёй час ад часу накрываюся, але дома цёпла, і мне прыходзіцца то накрывацца, то раскрывацца. Вось, і я патэліла сваёй сяброўкі, я патэліла жонкі Сашы Балаганова, Лесі, таму што яна увесь гэты час давала нам кансультацыі па медычных сродках. Яна дапамагала нам, калі мы замаўлялі медычныя нейкія сродкі за мяжой, яна давала кансультацыі. Я Лесю абожнюю. Лесечку, гэта, мне падаецца, ведаеце, такое бозя на зямлі нам залишив янгола. То бок Лесечко – це такі для мене янгол, з яким я раджуся, з якою я просто люблю порозмовляти спокійно. Неймовірно цудовна, неймовірно позитивна і неймовірно світла. То бок, ось Лесечко, коли випадково мене побачиш, я тебе люблю, і я тебе аддаю тое, што ты мне даеш. Гэта твоя любоў, твоё добро, твоё натхненне, матывацыю, ўсё самае лепшае, што ў цябе ёсць. Я не ведаю аніводнай у цябе рысы, якая бы ішла пад грыфам дрэнная. Вось. І я ёй патэлефанавала, і яна са мной размаўляла доўга. Вось яна размаўляла са мной столькі, сколькі мне было патрэбна. Я сама паклала слухаўку, і Лесю мне ў той час сказала: "Ты разумееш, што ён у капсуле, яму цяжка, і ён цябе шукае, ён блукае, а ў коме Лёша быў адзін. Гэта азначае, што ён увогуле не рэфлексаваў ніяк на знешні свет". Ну, в прынцыпе, у коме ніхто не рэфлексуе, не рэагуе на знешні свет, але у яго у коме казалі, што вось паказнікі, якія ёсць, сведчаць пра тое, што ён блукае, і ён не шукае, як выйсці з гэтага стану, то бок патрэбен быў час. І Леся мне сказала, што гэта добра, што ён у коме, то бок арганізм яго борацца з жыццё, арганізм не гатовы яго пакінуць у такім стане, што ён мае сілы, але капсула вось гэтая кома, яна зараз знешнія ўсе фактары прыбрала, і сілы не вытрачаюцца на тое, што яго не ратуе. Яна мне параіла: хадзі з ім размаўляй, ён цябе чуе, ён цябе пачуе. Тактыльна вельмі важліва быць побач з чалавекам, то бок я ад Лёшкі не адліпала, я разумела, што ён не рэагуе на мяне, ён не можа сціснуць маю руку. Але ўвесь гэты час я гэта рабіла, я сціскала яго руку, я распавядала яму нейкую ахінею абсалютна. Вы можаце сабе ўявіць 8 гадзін, ну не 8, я там плюс-мінус 4-6 гадзінаў пастаянна з ім знаходзілася, плюс абеды, то ёсць 5-10. Вось, але я з ім размаўляла. 9 дзён мы былі ў коме, і я памятаю, я зайшла ў рэанімацыю, ён расплюшчыў адно вока, таму што там усё было заплыўшы, твар весь. І першае пытанне, якое я ў яго спытала: "Ты мяне памятаеш?" Ён маргнуў адным вокам, і я сказала: "Ты мяне чуў? Я была з табой увесь гэты час". Ён таксама маргнуў. Ось, і крыху пазней ён у мяне ўжо, калі ён адужаў і калі ён ужо згадваў, у нас праблемы з памяццю, ён урыўкамі згадвае інфармацыю, але я яму шмат распавядаю: "Памятаеш, мы з табой у лікарні хадзілі туды". І вось нядаўна ён мне сказаў: "Хелен, чаму ты плакала?" Я кажу: "Калі я плакала?"
Я не плакала ў рэанімацыі, вось калі яго перавялі ўжо ў рэанімацыю, я не плакала. Нягледзячы на тое, што я маму пахавала, я не дазваляла сабе з Алёшай, прыходзіць яму сеяць негатыў. Наадварот, мне патрэбна было яго смяшыць, таму што была пнеўманія, мне патрэбна, каб у яго дыяфрагма працавала. Усе ведаюць гэтую гісторыю, прынамсі з майго блізкага атачэння, што калі памерла моя мама, я ехала смяшыць у лікарню Алёшу. Вось такі лёс у мяне быў, таму што я разумела, што яго ратуе мой смех, і вось гэта для яго зараз вельмі патрэбна. І я не магла сабе дазволіць вось у гэты траур, у гэтыя слёзы сысці, і гэта быў мой ратавальны круг. Вось Лесю мяне накіравала. Лесю мне сказала: не здавайся, не глядзі ні на што. Так, будуць казаць, што магчыма ўсё дрэнна. Будуць казаць, магчыма, што сітуацыя крытычная і яна не выправіцца. Насамрэч, я дзесьці разумела, што мне хочуць давесці інфармацыю пра тое, што ён на ўсё жыццё застанецца овачам, ён будзе на апаратах, ён будзе на ШВЛ, магчыма, альбо на кісневай підтрымці. То бок мы гэта ўсё разумелі, але Леся мене настільки вмотивувала, я зараз українцям кажу, вона мені на таку дала віру в те, що я зможу його підняти на ноги. І Альоша уже в реанімації, правда, був. Я пам'ятаю, я Олексі подзвонила, попросила: Олекса, Лёшка тебе глядел, ён ведае твой голос. Калі ласка, запиши ему голосовуху позитивную, нейкую. Таму што ён цябе пазнае, яму гэта патрэбна зараз, таму што Алёша не размаўляў, ён быў на апаратах, і адпаведна камунікацыя ў нас адбывалася адным вокам, і мы: хочаш піць, маргні, то бок ён маргаў. Гэта цяжка было. І я папрасіла Олекса: калі ласка, запішы. Ён кажа: ты ўпэўнена, што гэта патрэбна рабіць? І я сказала, што так, я хачу яго падняць на ногі. Но ў той час Олекса мне сказаў, што Хелен, як бы мне хтосьці іншы гэта сказаў, я бы не паверыў. Але ведаючы цябе, я ведаю, што ты яго паставіш на ногі. І я паставіла на ногі яго. Напэўна, у кастрычніку Леша ўжо больш-менш сам хадзіў мінулага года. І ўсё афігенна проста. Вось так, у нас ёсць праблемы з памяццю, але я пра што кажу? Сябры, мы не ведаем, у якую хвіліну будзе добра, а калі будзе дрэнна. Нават у самай скрутной сітуацыі, нават у самым дрэнным становішчы. Паспрабуйце пашукаць пазітыў. Ёсць моманты, за якія вас будуць ненавідзець, але калі чалавек зразумее, чаму так адбылося, чаму так здарылася, чаму вось дзеі былі іменно такімі, ён хутчэй за ўсё зразумее, што гэта было ратаванне такое маўклівае, ціхае. Я з гэтым сутыкаюсь вельмі часта, таму што мне незразумелы некаторыя пэўныя дзеі маіх сяброў. Што вы робіце, нахлера вы гэта робіце? Потым я разумею, што там было рацыю, проста ніхто не мог мне аб гэтым дакладна сказаць. Таму шукаем пазітыў. Тым больш, што сітуацыя, мы ва ўкраіне з вамі, у нас сітуацыя цяжкая. І на добрай ноце скончу. На добрай ноце, у нас яшчэ 8 хвілін можна працаваць. Я вельмі ўдзячная Сакаласу, таму што гэты літоўскі хлопец дапамагае нам, нягледзячы на ўсе нашы касякі, а іх дафіга. І вось гэты момант, калі патрэбна вызнаць памылку, трэба вызнаць, што ты была не права, папрасіць прабачэння і сказаць, што халера Мадзя, ну, прабач, калі ласка, ну, касячна, ёсць такое. Але я ж не спецыяльна, і я там шкоды такой глобальнай крытычнай не нанесла. Сакаласу хачу падзякаваць. Хачу падзякаваць Мілачкі, хачу падзякаваць дзяўчатам з Одэсы, якія дапамагаюць. Хачу ССО нашым падзякаваць, якія літаральна за дзень там вырашылі ўсе пытанні з валанцёркай. Усіх люблю, усе класныя, чуйце адзін аднаго, любіце, галоўнае любіць адзін аднаго, таму што без любові, без дабра ніхера не атрымаецца. Гэта я вам шчыра кажу. Украінцы, я зараз як етнічна українка, на правах етнічної українки, як я люблю казати останній час, у нас все буде добре. Я дуже багато за кордоном, я дуже багато спілкуюсь з політиками, і там, де нам подається, що все херня, що нас не чують, що нам не довіряють, що нас хочуть знищити всі там буквально всі нас ненавидять, що Україну злили. Я це чую в тому числі про Білорусь, що і Білорусь злили, що ми нахер нікому не потрібні, да пішли всі в сраку. Це все херня. Насамперед, є певні кроки, про які я вже казала, не можна казати, але навіть коли нам подається, що це здрада-здрадонька, це все зроблено навпаки для того, щоб нас врятувати. Я це точно знаю. Тому Україну ніхто не здає, Україні ніхто не зрадив,
Повірте мені, допомога. Я волонтерка, я випала з Альоші на 2 роки, але коли я повернулася в волонтерство, повірте мені, нічого не змінилося. Нічого не змінилося. Як йшли гуманітарні вантажі просто караванами, вони так і йдуть. Запити оброблюються моментально. Тобто ти даєш запит на допомогу, максимум 2 дня в тебе питання закривається. Тобто нам допомагають, нас люблять, але інколи нам подається, що нам зраджують. Це не так. Так, ви можете рефлексувати на заяви зовні, які робляться, але ви ж маєте розуміти, вони скеровані не тільки для нас з вами. Там є ще певне зерня для того, щоб і на тому шаленому скаженому боці теж це почули. Відповідно, це така гра політична, вона важка, вона маніпулятивна, там дуже багато провокацій, там дуже багато маніпуляцій, там дуже багато брехні. Просто неймовірна кількість брехні, але ми розуміємо, що ця брехня вона має на меті бороти ту пропаганду, яка лється з Федерації. Відповідно, просто включайте рацію, порівнюйте. Подивіться, що на Рашки, я вам раджу, тому що в неї дуже хірова історія, в них дуже погана ситуація, економічна тим більше, там все валиться. Єдине, що я для себе визначилася, я не буду займатися питаннями Росії, я хочу займатися питаннями Білорусі. Для мене це пріоритетне, це для мене важливо і це для мене надважливо. Запрошую вас на ефіри. Ось хто буде мене після Струнчанського бачить, я не робила анонс, дякую, що ви долучилися. Я паспрабую завтра поставіць анонсы на тыдзень, каб вы бачылі, што мы будзем рабіць, і я вельмі спадзяюся, што мы з вами ў хуткім часе папрацуем разам. Я вас запрашаю працаваць разам, тому што для мяне вось гэты абмен пазітыўнай энергіяй, абмен інфармацыяй, абмен думкамі, ён вельмі важлівы. Напэўна, я зараз жыву тым соцыумам, у якім я знаходжуся, і для мяне гэта галоўнае, таму што моя браня, яна зараз у зямлі, і ўсё, што я магу для іх зрабіць, гэта туды на нябёсы падаваць інфармацыю, што я не здалась, я не страціла сілы, і я буду працягваць бароцца за любымі умовамі, нават калі мне усе літаральна скажуць, што Хелен, вас здалі, вас прадалі, вас аддалі, вы там пад Рашкай, хуяшкай. Я скажу, значыць, я буду тая адзіная, хто будзе бароцца за Беларусь далей. А я не адна, а нас шмат. І я ведаю паімёна людзей, хто хоча бадацца за Беларусь і хто будзе бароцца, і не толькі на палітычным полі, не толькі в інфармацыйным полі, але і зброя ў руках. Я камуніцырую з імі кожны дзень. Яны скідаюць мне фатаграфіі альбо відэа з паметкай «не публікаваць». І гэта вы не ўяўляеце, наколькі гэта кранальна. Гэта заўсёды альбо гамерычны смех, таму што яны там робяць штукі, якія, ведаеце, і іх развлекаюць, і нас развлекаюць. І ёсць кранальныя моманты, дзе ім вельмі цяжка, яны не могуць з гэтым падзяліцца ні з кем, і яны дзеляцца з табой. І гэта вось для мяне гэта вышэйшая, скажам так, узнагарода. Мне не патрэбны медалі, мне галоўнае, каб мае паплечнікі, мае сябры, мае ваяры, хто зараз на фронце, яны мелі да мяне давер, гэта галоўнае. І яны ведалі, што я іх безумна люблю. І яны ведалі, што я іх абдымаю вельмі моцна. І ваша аўдыторыя, і наша аўдыторыя, і мая аўдыторыя, асабліва мая аўдыторыя. Вы ведаеце, што ўвесь гэты час, я не ведаю, я не памятаю, з 19-го года канал існуе, колькі нам год? 4 сябры. Вы ведаеце, што я вас вельмі люблю. Я вам заўсёды гэта падкрэсліваю, я вам заўсёды гэта кажу, калі ласка. Беражыце сябе, таму што самая галоўная каштоўнасць гэта наша жыццё. Нам другога шанса не выпадзе. Страчаныя хвілінкі вашага жыцця вам больш ніхто не паверне. Калі вы іх вытрачаеце на нейкую херню, ведаеце, што штосьці адбываецца не так. Таму вытрачайце сваё жыццё максімальна плённа, максімальна рацыянальна і з карысцю. Всё, слухайце, гадзінку адпрацавала, пад коўдрай возьмем фармат, напэўна, будзем выходзіць ў нядзелю ў ім і абмяркоўваць проста падзеі тыдня, што адбылося, што бачылі, што чулі. Ну і, канешне, абавязкова напішам адзін дамок, як мы друг друга любім, шануем, цануем і абдымаем.
Всё, я пабегла адпачываць, таму што заўтра цяжкі дзень, і я вам жадаю ціхай спакойнай ночы, асабліва ва ўкраіне. І ў Беларусі таксама шахеды, таму і вам ціхай спакойнай ночы. Вось, замежжа вам, сіл і матывацыі, веры ў нас. Мы пераможам абавязкова, таму дапамагайце і будзьце побач з намі. Усіх абдымаю. Як Дзіма, кажа: "Абняў, перавярнуў, паставіў". Па-па, жыве Беларусь і слава Ўкраіне!